Форум праходзіў з 16 па 18 ліпеня. У складзе брэсцкай дэлегацыі кіраўніцтва аблвыканкама, абласнога і двух гарадскіх саветаў дэпутатаў – брэсцкага і баранавіцкага. Кола пытанняў закраналася шырокае – ад гандлю да турызму. Так турыстычным патэнцыялам Брэсчыны зацікавіліся ў Волгоградской области России. Тема патриотического туризма на сегодня, скажем так, она очень актуальна, перспективна. И в рамках 75-летия Победы была принята резолюция, что рассмотреть возможность именно обмена поездами памяти по местам воинской славы, как вот со стороны России, так и со стороны Беларуси. Паводле статыстыкі, 6 з 10 замежных турыстаў, што наведваюць Брэсцкую вобласць, гэта расіяне. Але наш рэгіён зацікаўлены ў тым, каб прымаць яшчэ больш гасцей. Да і Брэсчына на слыху нават у аддаленых частках России. Два брендовых объекта на области. В первую очередь это Брестская крепость-герой, которую в прошлом году практически 500 000 туристов посетила, и Беловежская пуща. Но вместе с тем расширяется возможность, это как раз агроусадьбы, отдых в агроусадьбах, санаториях. Дамоўленасць аб супрацоўніцтве дасягнулі і маладзёжнае аб'яднанне, Брэсцкі абласны камітэт БРСМ і Стаўрапольская краявая арганізацыя Расійскага саюза моладзі. Галоўны кірунак узаемадзеяння – патрыятычнае выхаванне. І ўжо ўвосень маладзёжная дэлегацыя Стаўраполя плануе наведаць Брэст. Они хотят привести свой уже традиционный проект в Брест, называется «Солдатский концерт», это конкурс такой патриотической песни. Мы тоже сейчас за август проработаем лучших молодых исполнителей. Молодые исполнители должны быть не профессионалы, а просто молодежь. И мы сделаем такой совместный концерт здесь вместе. 26 міжрэгіянальных пагадненняў з суб'ектамі Расійскай Федэрацыі. Такія вынікі форуму. У тым ліку камерцыйныя кантракты на агульную суму каля $65 мільёнаў. Валентин Бойко, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».